Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Хвала Христу. Хвала Христу. Паважаныя слухачы, сёння мы працягваем нашу перадачу Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. І я буду выконваць сёння ролю сувядоўцы. Мяне завуць Ігор Цярэшчанка. І сёння мы будзем разважаць пра іерархію касцёла, а асабліва пра папу. Ксёндз Дмітрый. Хвала Христу. Шчыра вітаю ўсіх радыёслухачоў пасля невялічкага перапынку, звязанага з пасхальнымі святамі, з астатнімі тыднямі Вялікага посту. І сапраўды астатнія нашай перадачы мы закончылі разважанні нашы над, скажем так, першай часткай другой кнігі кананічнага права о Божым народзе. Казалі, хто такія вернікі, казалі аб тым, што вернік чалавек, які прымае сакрамент хросту, казалі аб тым, што ёсць светскія вернікі, ёсць духоўныя асобы, казалі аб тым, што сярод адных і іншых, і першых, і другіх ёсць тыя, якія спецыяльным чынам прысвячаюць сваё жыццё выкананню евангельскіх абяцанняў, жывуць у чысціні, у бостве паслухмянасці, это манацкія асобы. І паразмаўлялі о правах і абавязках светскіх асобаў, духоўных асобаў, пра духоўныя семінары, якім чынам адбываецца фармацыя маладых святароў, якія правы і абавязкі маюць светскія асобы, духоўныя асобы. Гэта была першая частка этой другой кнігі наогул аб верніках, аб Божым народзе. Она так і называецца «De populi Deo», так, аб Божым народзе. І сёння хацелася пачаць другую частку этой другой кнігі «Іерархічная структура касцёла». Будзем разважаць, пачнем размову нашу, як сёння ўжо Ігор сказаў, ад рымскага пантыфіка, хто ён такі, чаму так ёсць, хто яго выбірае, якія правы ў папы, якія абавязкі ў папы, што ён можа, чаго ён не можа, хто яго можа крытыкаваць, хто яго можа судзіць, хто яго можа зняць з пасаду і гэтак далей, гэтак далей. І пасля патрошкі будзем разважаць пра калегію біскупаў, пра кардыналаў, і пасля перайдзем ужо да біскупаў, дацэзіяльных, дапаможных, якія біскупы ёсць, што яны выконваюць, і пасля перайдзем далей у іерархію для святароў, для пробашчаў, вікарыяў парафіяльных і гэтак далей. Я думаю, што на працягу некалькіх месяцаў мы гэтымі разважаннямі будзем займацца. Сапраўды, гэта частка кодекса даволі цікавая, як мне здаецца. І сёння, як мы ўжо сказалі, будзем разважаць аб асобе рымскага пантыфіка. Напэўна, усе мы ведаем, касцёл каталіцкі ў многіх асацыюецца з папам рымскім. Нават часамі людзей здаецца, што католікі больш вераць у папу рымскага, чым у Езуса Хрыста. Так, я некая ехаў у цягніку, з адной жанчынай размаўляў, так, вось пад каларадкай ехаў, ось яна, о святар, там нейкія пытанні, то ўсё. Кажуць, вы ж у папу рымскага верыце. Я кажу, не, мы верым пана Бога. Папа рымскі трошкі іншыя функцыі выконвае, вось. Але сапраўды для многіх людзей, вось, вобраз каталіцкага касцёла заўсёды, вобраз пантыфіка, ён вельмі моцна звязаны паміж сабой. Калі гаворыш каталіцкі касцёл, напэўна, большасць людзей, веруючых, неверуючых, якія слухалі чулі пра Хрыста, не чулі пра Хрыста, большасць з іх усё ж такі мае перад сабой вобраз святога айца. Сёння, як мы ведаем, гэта святы айцец Францішак. Чаму мы яго называем рымскі пантыфік? Чаму менавіта ён, як будзем пасля казаць, з'яўляецца галавой касцёла? Чаму у касцёла такая структура, такая іерархія, якую мы будзем... Чаму? Пытанне можа быць вельмі рознае. Чаму менавіта так, а не інакш? Чаму не збіраецца, напрыклад, нейкі сінод апосталаў, біскупаў, якія разам кіруюць касцёла? Чаму у каталіцкім касцёле, больш таго, у Божым касцёле ёсць галава? Адказ на гэта пытанне якое? Таму што, вядома, Христос адзін, і касцёл адзін, і Христос галава касцёла. Так, Христос галава. І больш таго, Христос так вырашыў. Гэта Божая воля. Што менавіта так мы ведаем фрагмент Евангелія, па Цэзарэі Філіпавай першы раз, калі на пытанне, кім людзі лічаць сына чалавечага, Пётр сказаў, ты Хрыстос, сын Бога жывога. І я кажу табе, Пётр, што ты скала, на гэтай скале збудуем мой касцёл, брамы пякельныя яго не перамогуць. Даў таксама ўжо пасля з мёртвых паўстання, тры пытанні ў Евангеліі ад Яна чытаем, Пётр, ці любіш ты мяне, пасі авечак маіх. Таксама заданне умацоўвай братоў у веры. Маліўся за табой, Пётр, каб твая вера не аслабла, каб ты умацоўваў братоў у веры. Таксама
Да вот такі фрагмент Евангелия, які мы чытаем вот у нядзелю Воскресення Хрыста раніцай, калі беглі да магілы, Ян як маладзейшы хутчэй дабежаў, але перад магілай прыпыніўся, пачакаў Петра, бо Пётр быў галавой апостала. Да? Так вырашыў Езус. Ну так, такая Божая воля была, такі касцёл ёсць. Бо калі паглядзім, і ў часы Езуса была ўжо дэмакратыя ў Грэцыі. Калі Езус хацеў бы, ён бы зрабіў з касцёла дэмакратычную структуру, але не зрабіў. Ну, так. Зрабіў канкрэтную іерархію, ёсць галава касцёла, ёсць апосталы, якія ў лучнасці, і сённяшнія это біскупы у лучнасці са святым, з наступнікам апостала Петра складаюць калегію, пра гэта таксама будзем казаць. Вось такая структура ёсць. Да? І таму, калі часамі здараюцца, ведаем, з людзьмі размаўляеш, кажаш, я вось у Бога веру, у касцёл не веру, там, ці у святароў не веру, ці ў папу не веру, ці ў біскупаў і так далей. Мы таксама іх не верым. Я ў папу не верю, як у Бога. Толькі папа, рымскі пантыфік, які з'яўляецца галавой таго касцёла, які Езус пакінуў тут на зямлі, для чаго, каб чалавек быў збаўлены. Ось, і аб гэтым трэба памятаць заўсёды проста. Вельмі цікавае маё пытанне да этымалогіі. Мне нешта стала так цікава, пантыфік, понс, гэта мост, наколькі я памятаю лаціну. Якія масты будуе папа, чаму яго так называюць? Ці ведаеце вы? Папа, тут вось на тэму слова пантыфік, і тэму этымалогія, это слова сапраўды тлумачыцца як будаўнічы мастоў. Вось, і, перадусім тут, зноў-такі, тлумачэнняў вельмі многа ёсць, вось, але мне больш падабаецца масты адзінства паміж людзьмі. Прыгожа. Вось сапраўды. Таксама масты паміж чалавекам і Богам, таксама пантыфік будуе, вось, таксама можна розныя вытлумачэнні знайсці, вось, але вось это тытул папы, тытул, наогул святога Айца 9 тытулаў, пра іх яшчэ, можа, скажам, астатнія з іх это слугаў Божых, вось. Все-таки заданне папы, заданне вось яго, як быць на чале Петровай аўчарні, на чале Божага касцёла, які ідзець, вось. І тут ужо скажу, можа, трошкі рэч, можа, незручную, можа, скажам так, такую, але папа з'яўляецца галавой усяго касцёла. Зямнога. Зямнога, так. На зямлі папа з'яўляецца касцёл. Тут мы не дзелім каталіцкі касцёл, праваслаўны, тут ужо ёсць іншыя там тэалагічныя адрозненні, але папа з'яўляецца галавой усяго касцёла, бо менавіта Пятру Езус даў гэтую ўладу. Вось, і калі мы будзем далей казаць, напрыклад, саборы могуць адбывацца ў касцёле, яны ще не адбываюцца толькі ў лацінскім касцёле, кажам, у каталіцкім касцёле саборы, нават астатні, другі ватыканскі, у тых, каго мы называем братамі адлучанымі, сабора няма і не можа быць. І яны это разумеюць, бо можа быць не толькі сінод, таму што сабор адбываецца толькі ў еднасці з наступнікам святога Петра. Ці правільна я разумею, што з пункту гледжання кананічнага права саборы нашых праваслаўных братоў, якія знаходзяцца ў схізме з пантыфікам, яны з'яўляюцца не сапраўднымі. І там няма сабораў проста. То бок гэта нават не саборы. Прымаюць першыя 8 сабораў, таксама праваслаўная царква, поэтому я кажу, прымаюць першыя 8 сабораў, калі яны былі ў адзінстве з Рымам. Цяпер што? Так бываюць сіноды. Сіноды. Так. Это уже іншая справа. Сіноды на ўзроўні дыяцэзіі могуць быць, на ўзроўні мітраполіі могуць быць сіноды. Пра гэта таксама будзем казаць. Але сабора быць не можа, бо сабор можа быць толькі ў адзінстве з папам. Вось, гэта справа такая. Поэтому самае першае, чаму папа? Таму што Бог так выбраў. Вось, і наша справа, як хрысціян паслухмяных, так, гэтаму папа выбіраецца адпаведным чынам, пра працэдуру выбара таксама трошкі скажу. Вось, і так у касцёле ёсць, і сённяшні наступнік святога Петра, вось, ён выконвае свае абавязкі, папа Францішак, вось, і такім чынам касцёл Божы ідзець і вандруе па гэтым свеце. Так? Так. Вось. І далей, вось, першы канон, які гаворыць, тут многа тэалогіі будзе ў гэтым каноне, але патрошкі пастараемся ў ім разабрацца. Біскуп рымскага касцёла, у якім трывае служэнне асаблівым чынам даручаным панам Пятру, першаму з апосталаў, і якое падлягае перадачы яго наступнікам, з'яўляецца старшынёй калегіі біскупаў, вікарыем Хрыста і пастарам паўсюднага касцёла на ўсёй зямлі. Таму на моцы сваёй пасады ён мае ў касцёле вярхоўную, поўную, непасрэдную і паўсюдную звычайную ўладу, якое можа заўсёды свабодна ажыццяўляць.
Такім чынам папа намеснік самога Хрыста на зямлі. Так. Вікарый Езуса І Христа. мае абсалютнае паўнамоцтва. Так. Что тычыць касцёла, кіраванне касцёла на этой зямлі, поэтому часамі ў кодексе з'яўляецца такімі, напрыклад, у 7 кнізе, якая гаворыць пра судовыя працэсы, і вядомая таксама пагаворка «Рома лакута кауза фініта». То есть, калі Рым сказаў, справа скончана. Рымскі пантыфік не можа быць асуджаны ніякай зямной уладай. То есть, тое, што сказаў папа, так, ці можна змяніць рашэнне папы? Не. Можна. Хто можа зрабіць? Сам папа. Так, сам папа можа. Альбо наступны папа. Самі такія выпадкі здараюцца. Там адзін папа не дазволіў, другі папа дазволіў, але это папа. А вось сувязі з гэтым у мяне ўзнікаюць такія пытанні, іх даволі часта можна пачуць ад нашых братоў пратэстантаў ці проста ў папулярнай культуры. Ці можа папа прыняць некае такое рашэнне, якое б супярэчыла, напрыклад, кананічнаму праву. Ну вось, напрыклад, мы маем цэлібатнага святара, ці можа папа узяліць яму сакрамент сужэнства ўжо пасля таго, як ён стаў святаром? Вось справа над чым тут палягае. Тут трэба глядзець, якія, скажем так, пытанні папа вырашае. Так? Таму ж, напрыклад, справа цэлібату гэта справа дысцыпліны касцёла. Это дысцыпліна. То есть гэта не Божая запаведь. Пан Бог не даў такую запаведь, што святары павінны быць жанатыя. І мы ведаем, што і ў практыцы лацінскага касцёла і ўсходніх касцёлаў, але лацінска ёсць жанатыя святары. Напрыклад, тыя, якія прыходзяць з англіканізму. Так, яны жанаты, для іх ёсць спецыяльны ардынарыят, яны кіруюцца спецыяльным правам. Так, яны ўжо не могуць стаць біскупамі, але святарскую паслугу могуць выконваць, напрыклад. Таксама, напрыклад, калі святар, напрыклад, прыняў сакрамент пасвячэння ва ўсходнім касцёле, па нейкіх прычынах перайшоў у лацінскі, таксама сям'ёй і жонкай, ён можа выконваць свае абавязкі. І таму папа таксама можа даць, як мы кажам, дыспенсу ад цэлібату. Мы пра гэта казалі. Канешне, у звычайных выпадках дыспенс ад цэлібату калі даецца? Калі святар перастаў выконваць свае святарскія абавязкі, калі, можа, сям'я з'явілася, можа, дзеці ў жыцці па-рознаму бывае, і тады гэты святар піша просьбы да святога айца, што ў сувязі з такімі жыццёвымі абставінамі прашу даць дыспенсу ад цэлібату. І звычайная працэдура, папа дае гэту дыспенсу, але, канешне, без права ўжо выканання святарскіх абавязкаў. Але святар, як мы разважалі раней, не перастае быць святаром, і ў крытычнай сітуацыі ён можа... Але папа нічога не стаіць на перашкодзе, каб папа, скажем, не далучыў то забарон, просто даў дыспенсу. Канешне, на гэта павінна быць прычына, папа так не зробіць хутчэй за ўсё. Бо нейкі святар папрасіў, яму дыспенса цэлібаты захацелася. Хутчэй за ўсё так не будзе, я думаю, што... Але чыста тэарэтычна гэта справа дысцыпліны касцёла. А ці можа папа кардынальна мяняць вучэнне касцёла? Што значыць кардынальна мяняць вучэнне касцёла? Тут зноў трэба... Это добрае ўжо пытанне багаслоўскае. Так, это першае багаслоўскае пытанне. Мы будзем казаць, што ў пытаннях веры і маралі папа можа выкарыстаць, як кажуць, прывілей свой экс-катедра, то есть можа казаць, што тое навучанне, якое ён скажа, оно будзе беспамылковае. Але гэтым вельмі рэдка папа карыстаецца. Ўсё ж такі, тут зноў-такі больш да маральных, да багасловаў, не толькі маральных пытання, бо, напрыклад, у галіне маральнай тэалогіі дагматаў таксама няма. Бо дагмат – это ўжо тое вучэнне, якое даецца да веравання, якое трэба верыць верай Божай каталіцкай, а ўсё-такі свет змяняецца, зато ще 10 Божых запаведзяў папа змяніць не можа. Тое, што прадстаўлена тое, што ўжо на сённяшні дзень прадстаўлена ў традыцыі, у аб'яўленні, у святым пісанні, тое, што было пададзена да веравання, як дагмат, папа гэта змяніць не можа. Папа не можа, напрыклад, сказаць страшную рэч, што Христос не ёсць асобай Бога. Не можа сказаць. Добра. Это вельмі важна. Так я нават перапрашаю, што яшчэ так перабіў, калі мы ўжо на эту тэму загаварылі. Некалькі гадоў таму назад калі яшчэ вучыўся ў Венецыі, адзін дактарат быў напісаны на гэту тэму, ці можа папа здзейсніць ерась, ці можа папа быць еретыком. І там адзін святар пісаў, святар немец быў, пісаў ён на падставе Ратцынгера больш за ўсё, канешне, бо на гэту тэму цяпер уже папа Бенедыкт на спачынку. Ён пісаў многа рэчаў, і гледзячы гісторыю касцёла, там адзін з раздзелаў, можа, паўжартам, бо перад тым, як нейкі папа хацеў сказаць ерась, пан Бог ноччу яго забіраў да сябе.
Ну, сапраўды, бо касцёл кіруецца святым духам. Вось, і аб гэтым трэба памятаць. Касцёл кіруецца святым. Папа гэта не начальнік нейкай фірмы, які з раніцы стаў на не тую нагу, не з той нагі ўстаў, і зараз прыйду, зараз усё вучэнне касцёла мяняць буду. Так. Не. Пан быў з гэтым парадзіць. Мы сапраўды верым, што ўся місія касцёла папы, ўсё тое, што ён робіць, папа выбіраецца духам святым і касцёлам кіруе святы дух. Інакш быць не можа. Гэта мы кожную нядзелю на веры на імшы паўтараем это крэду. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост на адпушчэнне грахоў і так далей. Поэтому с этим спакойна. Няма чаго клапаціцца. Так, такім чынам, паважаныя радыёслухачы, хачу звярнуць вашу ўвагу. Папа не можа аб'явіць ерась, сказаць, напрыклад, што Бога няма. Так. Што вельмі часта абыгрываецца нават у некаторых фільмах. Фільм «Догма» такі быў мастацкі, там гэта абыгрывалася. Там много чого. Бо тут яшчэ вельмі важна памятаць, калі мы кажам пра папу, бо канкрэтна ў кодексе гэтых рэчаў няма, таму я думаю, што на пачатку нашых разважанняў трэба сказаць, бо ў 19 стагоддзі, калі быў прыняты гэты дагмат на першым ватыканскім саборы аб бязгрэшнасці папы, так, тут было вельмі много дыскусій. Нават першы ватыканскі сабор па сутнасці скончыўся скандалам, бо многія біскупы гэтага не прынялі, біскупы перадусім нямецкія, вось не прынялі, як это папа беспамылкова, як это папа навучае беспамылкова, да, як это можа быць. І пасля гэта вельмі много спекуляцый, нават цяпер чытаючы часамі нейкія артыкулы, ці ў папулярнай прэсе, ці ў інтэрнэце, ці ў нейкіх рэчах праскальзвае вось гэта, а вы ж католікі, што вам папа скажа, то будзе рабіць, кажется, скінуцца з рэчкі, вы скіньце з рэчкі. Да? Не ў тым справа папа бязгрэшнасці. Да? То есть папа як чалавек грэшны. Як чалавек папа спавядаецца, як кожны святар, там раз на 2 тыдні, ці часцей, ці радзей, это ўжо яго справа. Як чалавек ён грэшны. Ось, але як наступнік святога Петра, ось менавіта пры выкананні пэўных умоў, пра якія будзем казаць, то есть пытанне веры і маралі, то есть пытанне, калі ён сам пра гэта гаворыць, што ён скажа, будзе беспамылковай, гэтак далей. Вось. Гэтым рэдка папа карыстаецца, але калі ён ужо скажа, то гэта будзе беспамылкова. Да? То есть, так. Поэтому і тады нас уже абавязвае, як павінны гэтым верыць. Ці правільна я разумею, што лепей вось гэтае паняцце бязгрэшнасці папы перадаваць словам непамыльнасць. Непамыльнасць, можа Таму быць. што вельмі часта людзі, якія нядобра ставяцца да касцёла, дэзінфармуюць іншых і кажуць, што вось рымскі папа не мае грахоў. Ён так, мае, як чалавек мае. Так зноў такі, часцей за ўсё карыстаем рускай мовай, там непагрешимасць папы. Вот этот тэрмін, там непагрешимасць. І вот эта непагрешимасць, яна так і тлумачыць. Это значит, чалавек бязгрэшны, чалавек такі-сякі. Вось. Ну, але памятаем тым, што як чалавек папа грэшны, вось, але як наступнік касцёла так. У гэтых пытаннях. Лепей казаць как-то безошибочность в вопросах веры и морали так, при условии произнесения экс-катедры. Да, А слухайце, я чуў некалькі разоў пытання ад вернікаў наконт папы. Паколькі Беларусь сучасна яна такі мае яркі ўплыў рускай культуры, у нас вельмі часта кажуць рымскі папа. А я калісьці чуў, што гэта не надта карэктна. Ці можна казаць рымскі папа католіку, ці трэба казаць проста папа, ці вогуле святы айцец, ці ёсць нейкі рэгламент? Пытанне, значит, такого рэгламенту няма, вось, але пытанне таму, што бо зноў-такі кажа руская культура, папа, слово у рускай мове папа адносіць да таты, для бацькі. Таму, калі кажам, чаму папа, то папа і папа рымскі, это розныя рэчы, ўсё ж такі трэба удакладняць. Нейкі фільм, памятаю, быў яшчэ, можа, і савецкі, ці пачатак 90-х гадоў, нават не памятаю, як ён называўся, але такая сцэна была, там, што нейкая дзяўчына села у кабіну да кіроўца ціра, вось, і там у яго на розных мовах ён размаўляе, нейкі італьянец ехаў, яго быў партрэт, там, на іконачка, ці што там, Ян Павел II, папа, а она хто это? Он говорит, папа. Это твой папа? Да, то есть, люди могут так разуметь. Тому, конечно, у беларускай мове, калі мы кажам слово «папа», это ўсё ж такі, конечно, гаворка ідзе аб рымскім пантыфіку. Італьянская мова таксама выкарыстоўвае слово «папа», бо у адносінах да бацькі кажуць «папа». Калі папа, то значит уже рымскі папа. Ёсць іншая назва, біскуп Рыма.
верховный пантыфік, вось рымскі пантыфік можа быць. То есть тут галоўнае, каб людзі ведалі, што яны гавораць. Добра. Святы Отец нормально? Святы Отец таксама. Так, у нашай культуры таксама Святы Отец часамі кажуць звычайна святара. Так, ёсць такое, напрыклад, недавно быў на могілках, там памаліўся над чалавекам, адхажу, тут нехта Святы Отец, там штось. Асабліва да каталіцкага. Так. Да праваслаўных нехта бацюшка. Так. Поэтому, тут нават не справа ў тым такой тэрміналогіі, бо кажу, людзі па-рознаму і нават не маючы злую інтэнцыю так гавораць. Так, што ім сказаць, хто іх навучыў. Таму часамі звоніць нават у Курыва сёння таксама некалькі чалавек званіла, з розных свецкіх арганізацый, ой, прабачце, як да вас можна звяртацца, бо людзі не ведаюць. Бо і разумееш, што па імя па бацьку не зусім так да святара, то ён разумее, што святар, як да вас, ці отец, ці ксёнз, як вам кажу, можна отец, можна ксёнз. Вось, але людзі гэта таму і таксама і з папай тэрміналогія таксама ёсць. У дакументах касцёла, канешне, асобна на лацінскай мове рымскі пантыфік. Папа не часта сустракаецца, вось. Але таксама такая справа. Выдатна. Разабраліся. Дзякую, ксёндз Дмітрый. Гэта такая справа. Вось. І далей, можа, яшчэ трошкі вернемся да гэтага канона, там бо я кажу, вельмі тэалагічным. Першае, у біскупе Рыма трывае служэнне асаблівым чынам даручанае Пятру, першаму з апосталаў. То есть примус интер парс, першы сярод роўных. Першы сярод роўных, і тое, што мы казалі. То есть Езус менавіта Пятра выбраў галавой касцёла, галавой паўсюднага касцёла. Ось, і якое падлягае перадача яго наступнікам, то есть это заданне біскупа Рыма, пачынаючы ад Петра, сёння папа Францішак, яно ёсць, так, з'яўляецца, і тут словы старшынёй калегіі біскупаў. Што гэта калегія біскупаў? Што гэта такое? Якія біскупы ўваходзяць у калегію? Магу даць здагадку, што ўсе біскупы зямлі, напэўна. Не зусім. Старшыні розных кангрэгацый дысастэрый, не? Не. А хто? Не, вось там біскупы, то есть якія маюць біскупскае пасвячэнне, якія знаходзяцца ў адзінстве з рымскім пантыфікам. Бок усе біскупы каталіцкай царквы. Так, перадусім. А ўсходніх каталіцкіх царкваў таксама? Таксама. Так, таму што ўсіх іншых, таксама праваслаўных, мы лічым біскупамі. Яны маюць сапраўднае біскупскае пасвячэнне, але яны не з'яўляюцца членамі калегіі біскупаў. Бо членам калегіі біскупаў можа быць толькі ў адзінстве з рымскім пантыфікам. Тое, што мы казалі, то есть усіх біскупаў ва ўсёй зямлі, якія з'яўляюцца членамі калегіі, аб'ядноўвае іх вызнанне веры, сакраманты і адзінства з рымскім пантыфікам. Таму і рымскі пантыфік з'яўляецца старшынёй калегіі біскупаў. Вось таму, калі кажам калегія біскупаў, якая таксама з'яўляецца суб'ектам права і заканадаўчай улады ў касцёле, пра гэта будзем казаць, то есть не толькі папа з'яўляецца вярхоўным, але таксама калегія біскупаў, канешне, у адзінстве з папам. Бо інакш калегія не можа існаваць, тое, што мы ўжо на пачатку казалі. Таксама ён з'яўляецца вікарыем Хрыста, мы казалі, намеснікам Хрыста на зямлі, і пастарам паўсюднага касцёла на ўсёй зямлі. Гэта я казаў, яшчэ раз паўтаруся. Таму што, зноў-такі, вяртаючыся да крэду, якое мы падчас святой імшы заўсёды вызнаём, мы што кажам? Верым у адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл. Так, скажем, можа, з прычыны экуменізму ці там іншых спраў мы кажам, касцёлы браты, касцёлы сёстры і так далей. Але мы таксама павінны ведаць, што Езус заснаваў адзін касцёл. Так, бо сам Езус адзін, а ён галава касцёла. І касцёл адзін, у касцёла няма ні братоў, ні сясцёр, па сутнасці. Гэта такая дыпламатыя. Дыпламатыя, скажем так, але мы павінны верыць, што касцёл адзін. Таму, калі людзі кажуць, мы верым у аднаго Бога, так, мы верым у аднаго Бога, і таксама іншыя члены касцёла, якія, як мы кажам, не знаходзяцца ў адзінстве з біскупам Рыма, перадусім праваслаўныя, можа, так, але яны таксама з'яўляюцца членамі касцёла агульна, бо яны маюць сакрамент хросту. Сапраўдны. Так. Але яны не ў еднасці проста з папам. Проста не ў еднасці, але папа з'яўляецца іх старшынёй, што самае цікавае. Але яны пра гэта не ведаюць. Пра гэта не ведаюць, це ўжо іншая справа. І таму на моцы сваёй пасады ён мае ў касцёле вярхоўную ўладу. Што такое вярхоўная ўлада? Абсалютная? Абсалютная, першая, так, поўная. Ясна, то есть у папы тут мае ўладу, тут не мае ўладу, мае поўную ўладу, непасрэдную, паўсюдную, якую заўсёды можа свабодна ажыццяўляць. То есть папа сваю ўладу таксама можа свабодна, то есть фармальна, канешне, папа
можа, ну, скажем, прама увайсці ў дзейнасць любой дыяцэзіі. Напрыклад, там нейкія справы ў дыяцэзіі робяцца, нехта папе паскардзіўся, тут, можа, біскуп благі, не так робіць. Вось, фармальна папа можа сказаць: так, добра, я цяпер назначу сюды пробашча, толькі ясна, што папа гэта мешацца не будзе, і так праз біскупа будзе дзейнічаць. Але фармальна гэту ўладу папа мае. То есть папа эту, ну, вось. І тэарэтычна такое можа быць, калі штосьці, ну, зусім надзвычайнае здарыцца. Так. Напрыклад, раскол нейкі будзе наспяваць. Так. Ну, звычайна, што калі, напрыклад, нейкія праблемы ёсць, што папа высылае свайго пасланніка якога-небудзь, які б на месцы павінен разабрацца. Дае яму, ну, конечно, акрэсленую ўладу, бо поўную ўладу не можа яму даць. Так. Вось у нейкіх справах там паглядзець такую сітуацыю, такія паўнамоцтвы мае, каб паглядзець, у чым сітуацыя, дакласці святому айцу, той уже будзе далей прымаць рашэнне. Калі гэту ўладу папа набывае? Падчас інтранізацыі? Калі? Ну, вось пытанне, калі гэту ўладу папа пачынае мець? Кодэкс гаворыць так: поўную вярхоўную ўладу ў касцёле рымскі пантыфік атрымоўвае з моцы прынятага ім самім законнага выбару разам з біскупскім пасвячэннем. Так, то есть выбар і біскупскае пасвячэнне. Можа быць сітуацыя, звычайна зараз пра выбары трошкі скажам, ось, можа быць сітуацыя такая, што выбіраюць на папу нейкага святара, які не з'яўляецца біскупам. Тэарэтычна можа быць. Тэарэтычна можа. Тэарэтычна кожны святара могуць выйсці папай, так? Я чуў, што нават, што тэарэтычна кожны католік можа быць высунуты на папу. Ну, але гэта ўжо зусім так. Да, ясна. Ну, хаця б ўлада пасвячэння павінна быць. Вось, так. Вось. Таму я памятаю, у нас, ну, адзін з такіх вельмі важных прафесараў вёў выклад у універсітэце якраз 13 сакавіка 13 года, калі быў выбраны папа Францішак. Ось яму нехта патэлефанаваў падчас лекцыі, ну, сапраўды, там, мусіць, з кангрэгацыі. І пасля аказалася, ён там праз месяц пайшоў у кангрэгацыю працаваць, ось ён бярэ тэлефон: о, мяне хіба на папу выбралі, пазваніў, так, сапраўды выбралі, я паехаў. Лекцыя на сёння скончана, пажартаваў, вось. Ну, але, да, то есть з моцы прынятага выбару, то есть не інтранізацыя, не нейкія іншыя, у адрозненні ад біскупаў. Бо, напрыклад, біскуп у дыяцэзіі атрымоўвае ўладу не пасля прызначэння, а пасля так званага кананічнага прыняцця дыяцэзіі. Да, то есть, напрыклад, калі прызначаюць біскупа, вось, ну, у нас, напрыклад, віцебскую дыяцэзію возьмем, так, бо многія памятаюць, як это было. Быў больш года ў дыяцэзіі не было біскупа. Вось 29 лістапада быў прызначаны біскуп Олег біскупам віцебскім, але прыняў сам біскупскае пасвячэнне і стаў біскупам віцебскім ужо ў студзені месяцы. Такім чынам, з 29 лістапада ён быў біскупам, але ён яшчэ не быў дыяцэзіяльным біскупам. То есть ён яшчэ не меў уладу. Ён не меў дыяцэзіі. Таму што ён не прыняў яе яшчэ ва ўладанне, кананічнае валаданне. Таксама, напрыклад, тут была з біскупам Олегам такая, бо ён быў яшчэ святаром, ён не быў біскупам. Нават так. Так, яму ж павінен быў біскупскае пасвячэнне прыняць да гэтага. Але, напрыклад, мітрапаліт, калі яго з Масквы перавялі ў Мінск, ён ужо быў біскупам. Больш таго, ён быў мітрапалітам. Вось, але, то есть яго 21 верасня прызначылі, 10 лістапада быў інгрэс. Вось 21 верасня па 10 лістапада ён тут не меў ніякай улады. Цікава. Так, то есть толькі з моманту кананічнага прыняцця. І нават у каноне святой мышы нельга было яго вымяняць, напрыклад, не? А з папай зусім іншая справа. То есть, бо выбар, то есть папа, калі кажа так, пасля выбару, які здзейсніў канклаў, ён ужо становіцца папай, калі з'яўляецца біскупам. Калі не з'яўляецца біскупам, павінен адразу прыняць біскупскае пасвячэнне. Яшчэ перад тым, як будзе абвешчаны. Значыць, папа тэарэтычна можа адмовіцца? Можа, канешне. О, цікава. Канешне, папа можа адмовіцца. Гэта, то есть, выбар заўсёды застаецца за папу. Свабодна. Уласна асабіста. Так, уласна асабіста. Папа заўсёды можа адмовіцца. Вось, як і перад выбарам, так сама падчас трывання. То бок з папа з Бенедыктам было. Гэта ўжо, так сказаць, адрасуем тым людзям, якія з нейкіх прычын кажуць, што папа Францішак не сапраўдны, а папа Бенедыкт XVI застаўся папам. Гэта не так. Папа Францішак сапраўдны папа. Ён прыняў, таму што папа Бенедыкт прыняў адрачэнне, ён адрокся, і мы будзем казаць, для адрачэння не патрабуе нічаго зацверджання, толькі яго ўласная воля, ён об этом абвясціў, і ніхто гэта не павінен зацвердзіць. Таксама поўная ўлада папы.
І ці магу я задаць яшчэ пытанне. Мы яго называем ганаровы папа на спачынку, на пенсіі, па-рознаму, на адпачынку. Але ж гэта таксама толькі ганаровы тытул, бо папа ў касцёле можа быць толькі адзін адначасова. Бо любую, значит, функцию, калі чалавек перастае выконваць, у касцёле ёсць такое права, што можа мець тытул эмерітус. Вот лацінскае слово эмерітус. Ну, у нас часамі, калі кажам пра кардынала, свёнтка святой памяці, уже казалі ён, ну, кардынал на пенсіі. Но мне то, що я кажу, слово на пенсіі не зусім падабаецца. Ну, ганаровы адпачынку. Але таксама ганаровы. Таксама вельмі добрае тлумачэнне. І таксама, калі кажам нават пра митрополита Філарета, патрыарша экзарха Беларусі, праваслаўнага, ён таксама ганаровы экзарх. І вось тытул ганаровы, мне здаецца, вельмі такое, ну, удалае тлумачэнне. Вось, бо пенсія на пенсіі, там, хто яму ту пенсію плаціць, не плаціць, не такое. Вось, але ганаровы, таксама і тытул папы, ганаровы папа. Так, ён мае права адрачыся, вось, ён адрокся ад сваёй пасады, ну, але, скажем, ганаровы тытул, да, там, будзем пра гэта казаць, там былі многа пытанняў, бо астатняе адрачэнне было ў 16 стагоддзі, ніхто не ведаў, якую нават адзенне павінен насіць, і гэтак далей, ну, бо гэта не было прапісана нідзе. Але Святы Дух цяпер з Францішка. Так, напэўна, таму што той прыняў, той адрокся, а гэты прыняў выбар. Вось, гэта самае галоўнае. Выдатна. Вось, як адбываецца выбар святога Айца? Вось, напэўна, ўсе мы ведаем, што ёсць канклав. І заўсёды, як, ну, нам, можа, многія памятаюць, ну, астатні канклав 2013 год, перад гэтым 2005, а перад гэтым быў толькі 78, 1900, і ўжо мала хто памятае, як гэта адбываецца, вось, выбары папы. Вось. Ёсць спецыяльная працэдура, ёсць спецыяльна такая апостольская канстытуцыя Універсі Домініцы Грэгіс, якая опісвае амаль што да кожнага руху, хто павінен выбіраць папу. Мы ведаем, кардыналы, не дасягнуўшы 80-гадовага ўзросту. Яны маюць права выбару, іх павінна быць 120, не больш, чым 120. Ось, таму раз на нейкі час папа, ну, калі час ідзе, некаторыя кардыналы паміраюць, некаторыя пераходзяць ад рубеж 80-гадовы, вось, але таму раз на нейкі час папа, як мы ведаем, прызначае кардыналаў, кансісторыя, прызначае новых кардыналаў, вось, ну, і каб агульная іх колькасць была, ну, выбаршчыкаў, была, а сколькі ўжо іх будзе, цяпер на сённяшні дзень больш 200 кардыналаў ёсць, вось, ну, але больш, ну, 80, больш чым 80 з іх ужо ўзросту, скажем так, больш чым 80-гадовы. Вось, але гэта кардыналы-выбаршчыкі, але выбраць могуць нават старэйшага. О, як? Так. Ці значыць гэта, што тэарэтычна Казіміра Свёнтка маглі выбраць на папу? Конечно, тэарэтычна маглі. Кажу, тэарэтычна кожны святара біскупа могуць выбраць. Это ўжо іншая справа, што не выберуць. Ну так, бо Ізраілі. Так, але тэарэтычна так. Цікава, вельмі цікава. Гэта сапраўды так было, не? І вось, калі адбываецца, ўжо, можа, калі пра кардынала будзем казаць, там, пра ступені кардынала яшчэ будзем казаць, але вось адбыўся выбар, згодна з этой апостольскай канстытуцыі Універсі Домініцы Грэгіс, вось адбыўся выбар, калі папа сказаў так, то есть той, каго выбралі, сказаў так, і ён з'яўляецца біскупам, з гэтага моманту ён з'яўляецца пастырам паўсюднага касцёла, з гэтага моманту ён мае паўсюдную ўладу ў касцёле. Так? Калі, кажу, ён не мае біскупскага пасвячэння, калі не з'яўляецца біскупам, адразу яшчэ перад абвяшчэннем яму кардынал-дзекан удзяляе капліцы біскупскае пасвячэнне адразу. Вось, гэта такая справа. І гэтыя дзве ўмовы, і чалавек становіцца папам. Белае адзенне, пячатка, гэта ўсё другаснае. Так, гэта ўсё другаснае, конечно, бо не белае адзенне, пячатка робіць чалавека папа. Вось, ужо, конечно, ну, заўсёды, калі, кажам, ёсць 3 сутанны пашытыя, ўжо так больш-менш, меншае, большае, зусім больше. Ну, конечно, бо ніхто невядома, каго выберуць, ці, кажам, метр у шапцы будзе папа новы, ці 2 метры і 150 кілаграм вагі, ніхто не ведае, які будзе папа. А ўсё-такі сутанну, калі малую на вялікага адзець, ну, так яна не сойдзецца, а калі наадварот, ну, то будзе таксама мяху стаяць. Ну, хаця бы першае благаслаўленне, ну, увесь свет фотаграфуе хаця бы так, ну, больш-менш, каб эта сутана ляжала на чалавеку. Ну, это ўжо, скажем, жарты, вось. Ну, але тут не гэта вызначае, што папа, да? Толькі, вось, але далей, вот другі канон зараз прачытаю, пасля раскажу. Калі здарыцца так, што рымскі пантыфік адрачэцца ад сваёй пасады, то для сапраўднасці адрачэння патрабуецца толькі, каб яно было здзейснена дабравольна і належным чынам абвешчана. Няма неабходнасці ў тым, каб хто-небудзь прымаў гэтае адрачэнне.
Належным чынам. Так, вось належным чынам, то есть папа павінен об этом обвясціць, будучи, кажем, в здравом уме и при трезвом. То есть право не опісвае акт, это падчас кансісторыі было як з Бенедыктам. Ён можа па тэлебачанні гэта абвясціць, можа, не ведаю, падчас урбі торбі пасхальнага абвясціць. То есть ні ў каго не павінна быць сумнення, што это гаворыць сам папа. То есть не можа быць такое, што нейкі чалавек выйшаў, сказаў, папа сёння сказаў, што ён драчыўся. Не, ён сам павінен это зрабіць. Так ён сам павінен гэта зрабіць. Вось тут з'яўляецца пытанне, у астатні час з'яўляецца шмат артыкулаў, бо ўсё ж такі якасць жыцця паляпшаецца і медыцына вам будзе больш вядома, што чалавек па сутнасці можна падтрымліваць у такім стане даволі доўга. І што тады рабіць? Сапраўды, што тады рабіць? Што кажа кодекс? Ніхто не кажа. Ніхто не ведае, што рабіць. То бок, ці правільна я разумею, што калі, крый Божа, папа нейкі моцна захварэе, і страціць разумовыя здольнасці, ён не можа перастаць быць папам пакуль жывы. Ён не можа. Я так скажу, а адправіць яго на той свет мы не можам з маральных прычын. О, як цікава. І вось гэта сітуацыя, якую пішуць артыкулы, ніхто не можа даць адказ на гэтае пытанне. А ці прадугледжаны кананічным правам нейкі рэгент хаця бы для адміністрацыйнай дзейнасці? Ёсць. У кожнай, скажем так, то есть, по сутнасці, будзем казаць, што ёсць такое пытанне, як апостольская сталіца, это кангрэгацыя, рымская курыя, і большасць з іх, канешне, маюць некаторыя там, скажем, уладу папскую, не ўсю, канешне. То есть, нейкі час касцёл можа так функцыянаваць, але доўгім часам не. Будзем спадзявацца, што такое не здарыцца. Але зноў-такі, ўсё ў Божых руках. Так, ўсё ж такі гэта верым, вось таму, але это пытанне з'яўляецца. Понятно, што яшчэ 100 гадоў таму назад такой сітуацыі хутчэй, сколько мог палежаць, месяц максимум. А сёння можа ляжаць вельмі доўга чалавек. Так. Вось і што? Сапраўды. Вось і это пытанне, на якое, зноў кажу, адказаць ніхто не можа. Да, і можа, як будзе новы кодекс, можа там што-небудзь прыдумаюць, вось, але пакуль што ў сённяшнім праве такога няма. А кодекс зацвярджаецца папам, вядома. Конечно. Замкнутае кола атрымалася. Понятно, што калі ўжо папа ляжыць, уже ніхто не можа права змяніць, уже трэба чакаць новага папу. Вось, поэтому, некаторыя, напрыклад, та саму універсітэт Домініцы Грэгіс напісаў Ян Павел II, як бы ведаючы, што можа адбывацца. Вось, поэтому пэўныя справы прадугледжаны, але ў гэтым не. Дык вось, гэты параграф другі, якраз мы в універсітэце, скажем так, праходзілі, прафесор нам чытаў 11 лютага 2014 года, быў панядзелак, цяпер памятаю, і ён чытае, калі здарыцца так, што рымскі пантыфік адрачэцца ад сваёй пасады, ведаеце, калі ніколі этого не здарыцца, такога не бывае, і тут 12 гадзін дня. У той жа дзень? У той самы дзень, як цяпер памятаю, святы отец Бенедыкт гаворыць пра гэта, аб тым, што ён дракаецца. І это было, то, што мы у 9 раніцы на лекцыі казалі, у 12 сталася рэчаіснасцю. Хаця, правда, такое ніколі не здараецца і не будзе, ці гэтак далей будзе. Папа Бенедыкт сапраўды паказаў сваю мудрасць. Вы памятаеце, колькі это было спекуляцый, чаму это зрабіў, тое, сёе, 5-е, 10-е. Можа, да сённяшняга, яны успакоіліся ўжо, але да сённяшняга дня паказаў таксама пэўную мудрасць гэтага чалавека і любоў чалавека да касцёла. Папа Бенедыкта я вельмі за тое, што ён зрабіў, шану. Але, зноў-такі, няма неабходнасці ў тым, каб хто-небудзь прымаў гэтае адрачэнне, павінны аб тым памятаць. Толькі вы ўспомнілі, што людзі розныя кажуць, хто сапраўдны папа, хто... Калі ён гэта сказаў, знаходзячыся ў сферы розуму, а ён да сённяшняга дня, дзякуй Богу, знаходзіцца ў сферы розуму. Кніжкі піша. І ўсё. Так, ён гэта сказаў, была это ягоная воля, ён абвясціў ўсё. Да, што з 28 лютага 2013 года о 20-й гадзіне, так, все, апостольская сталіца становіцца вакантнай. Вось такое было рашэнне папы, і таму аб гэтым трэба помніць, аб гэтым зноў-такі трэба памятаць, да? То есть не старацца свае нейкія відзімісі ў касцёл. Я лічу, што так, але ёсць канкрэтнае права Божае, і таксама права касцёла, якім кіруе Святы Дух, і поэтому таксама тое і святога айца і ягоную ўладу, і тое, што ён робіць, у духу паслухмянасці. Можа, некалі дойдзем да 3-й кнігі, там вельмі цікавыя рэчы, які яны кажуць пра ересь, апастазію, схізма, чым яны адрозніваюцца, вось гэтыя рэчы. Это 3-я кніга ўжо некалі дойдзе, можа, вось сапраўды гэтай справы так здзяйсняецца. Далей. Рымскі пантыфік на моцы сваёй пасады не толькі мае ўладу ў адносінах да ўсяго касцёла,
але таксама атрымоўвае першынство звычайнай улады над усімі мясцовымі касцёламі і іх аб'яднаннямі, праз якое, аднак, у той самы час умацоўваецца і зацвярджаецца уласная, звычайная і непасрэдная ўлада, якую маюць біскупы ў адносіне да мясцовых касцёлаў, даручаных іх апецы. Цяжка. Мудрагеліста. Аб чым ідзе гаворка? Да? То есть святы Айцец не толькі кіруе агульна касцёлам, ён таксама, то, што я ўжо спамінаў, можа кіраваць кожнай канкрэтнай дыяцэзіі, да? Кожнай канкрэтнай адзінкай гэтага касцёла. Але праз яго кіраванне умацоўваецца ўлада біскупа над гэтым касцёлам. Да? То есть біскуп кіруе сваёй дыяцэзіяй, зноў-такі не таго, што яму як захацелася, што ён робіць, як робіць, так? Але кіруе сваёй дыяцэзіяй як часткай адзінага касцёла. Да? Таму што калі папа прымае нейкія рашэнні ў адносіне да дыяцэзіі, так, альбо ў нейкіх іншых справах, біскупы таксама вось гэтыя рашэнні, якія ёсць, яны прымаюць у сваіх дыяцэзіях. Таксама учарашні дакумент, што папа выдаў наконт злоўжывання ў касцёле, таму ту пропрыо, вось гэта тэсціс, яшчэ яго нават не дачытаў до канца, то есть мітрапаліт прасіў уже там некалькі, для святароў такое падрыхтаваць. Аб чым ідзе гаворка, так скажем, в тым фільме в 2 словах, што рабіць, як. Але новы дакумент падпісаў папа у адносіне да ўсяго касцёла, але таксама да у сваіх дыяцэзіях біскупы павінны што адаптаваць, то есть, каб данесці да святароў перадусім, што гэта такое, як паступаць у гэтых справах. Справы бываюць вельмі розныя, не заўсёды прыемныя, але ёсць, да? Як паступаць, як будзе роблена, скажем, пашчады не будет нікому, але такое жыццё, да? То есть, поэтому папа мае ўладу не толькі што агульна, дзе там папа, а я тут на месцы, да? Часамі такія пробашчы ў вёсачках можа сказаць, дзе там біскуп, я тут на месцы, і папа, і біскуп, усё не. Касцёл не так дзейнічае, да? То есть у кожным месцы, нават пробашч ці біскуп у сваёй дыяцэзіі, ён не аўтаномна кіруе гэтай дыяцэзіі, да? То есть ён усё ж такі з'яўляецца часткай касцёла, і святы Айцец ім кіравае. А калі біскуп заяўляе пра тое, што ён тут аўтаномны і папа яму ніхто, гэта ўжо в прынцыпе схізма, так? Это ўжо схізма, так. Адмаўленне адзінства з рымскім пантыфікам. Конечно, ён так заяўляць не будзе, можа розныя рэчы рабіць, прыедзе камісія з Ватыкану праверыць, альбо біскупу скажа напісаць, скажем, па собственнаму желанию, але тэарэтычна. Тэарэтычна так. Бо за пантыфікату Бенедыкта быў толькі, мне здаецца, адна ситуация, калі так біскуп быў усунуты. То есть недзе ў Славакіі было, мне здаецца, ці ў Славакіі. Калі біскуп сапраўды ўжо выйшаў за пэўныя рамкі, была камісія, папа яго прасіў нічога. Бо звычайна, кажу, нават калі нейкія справы, тады просяць біскупа, ціхонечка, каб людзі не те самае, але адзін біскуп занадта ўжо там. Поэтому папа прыйшлося яго усунуць біскупа, то есть выдаліць. Это ўжо, скажем так, верх, але жыццё всякае бывае. Так, рымскі пантыфік, выконваючы абавязкі вярхоўнага пастара касцёла, заўсёды звязаны адзінствам як з іншымі біскупамі, так і з усім касцёлам. Это тоже прыгожы канон, то, што мы ўжо трошкі казалі, калегія біскупаў, адзінства. То есть это не карпорацыя, не банда якая-небудзь, дзе кожны сам сабе пытаецца нешта урваць, толькі касцёл як адзін жывы арганізм. Так, то есть адзін жывы арганізм, і папа з'яўляецца іх звязаны з усімі біскупамі, з кожным вернікам па сутнасці. Гэта прыгажосць, так? І супраць рашэння або дэкрэту рымскага пантыфіка не можа быць пададзена ні апеляцыя, ні скарга. Бо няма каму. Так. Рома лакута, кауза фініта. Все так было зроблена, так было папам прынята. Я паўтарачу у нас на экзамене аднаго так святара завалю, але каму можа быць пададзена прашэнне супраць папы, рашэнне рымскага пантыфіка? Нікаму, не. Таксама рымскаму пантыфіку, да? Яно як? Так, таксама рымскаму пантыфіку. Могуць адкрыціцца нейкія новыя, скажем так, элементы ў справе. Можа папа памяняцца, так? Было такі ў гісторыі касцёла некалькі разоў, калі, напрыклад, нейкія статуты законаў, што мы кажам, не зацвярджаюць адзін святы Айцец, другі святы, трэці зацвярдзіць, напрыклад. Не значыць, што першыя два былі благія, па нейкіх прычынах яны гэтага не рабілі, а сёння зацверджана. Поэтому, калі ўжо некаму Рым адказаў, што так не альбо так, і ты хочаш памяняць, то зноў-такі можа прасіць толькі Рым.
нікуды на папу не падаваць скаргу, там не у камітэт па справах рэлігіі нацыянальнасці, нейкую іншую кантору. Ось, то ўсё ж такі рашэнне папы, і гэта там паўляецца паслухмянасць. Паслухмянасць кожнага верніка, неважна, ці асобы духоўнай, ці асобы свецкай, паслухмянасць кожнага верніку рымскаму пантыфіку, як таму, хто мае ўладу ў касцёле. Уладу дадзеную самім Езусам Христом. Ось. Ну, думаю, сёння ось час ужо зараз падыходзіць да канца, таму што яшчэ ж вельмі многа ўсяго, пра што трэба казаць, і адразу успомніў, што пра рымская пантыфіка мы за адзін раз не скончым гэту тэму. Вось, калі ў радыёслухачоў будуць якія пытанні, калі ласка, можа задаваць, пісаць. І дзякуй вялікі ўсім за увагу. Дзякуем вам, паважаныя радыёслухачы, за тое, што слухалі нас сёння. Рымскі пантыфік сапраўды займае вызначальнае месца ў каталіцкім касцёле. Я ўпэўнены, што ў вас будзе шмат пытанняў. Чакаем іх да нас у Viber, у Skype, у соцсеткі, куды заўгодна. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.